Тэма казання сёння будзе багавейна ці нахрапам, чаму Бог адны малітвы чуе, а іншыя не чуе. Ці, мабыць, дакладней сказаць, чуе, але не адказваць на іх. Памятаю, як кажуць беларусы, даўным-даўно за польскім часам, тут у гэтай царкве, за польскім часам маецца не дакладна за польскім часам, а даўным-даўно. Тут у гэтай царкве мы практыкавалі ціхую малітву. Ціха гучыць арган, хтосьці моліцца, хтосьці сумуе. Чаму? Няма дзвіжухі. Сумна. Вось і Давід танчыў пред ковчегом, так ці не? Ці скакаў? Канешне. Ды так скакаў, што адна з жонак ягоных падумала, што он з'ехаў з глузду. Памятаеце? Але гэта не так. Ён вельмі радаваўся. І меў рацыю радавацца. Каўчэг вяртаецца на Сіён, в Иерусалим. Тым не менш, калі мне прыводзілі гэты прыклад на карысць рока ў царкве ці рок-н-рола ў царкве, перада мной заўсёды паўставаў вобраз таго ж Давіда, толькі ў іншай сітуацыі, калі ён пускаў сліну ў бараду. Канешне ж, я не меў ніякай рацыі думаць так, таму што Давід радаваўся, вельмі радаваўся. Тым не менш, так адбывалася, так і было. А справа ў тым, што я магу сказаць, што дзіця рок-н-ролу і трошачкі пазней і партвейну, бо гэта паралельна заўсёды хадзіла ў нашым асяроддзі, так? Трапіў у набожную ці багавейную, па-расейску багавейную царкву, а да Давіда трошачкі пазней звернемся, які скакаў перад каўчэгам. Дык вось, у царкву, куды я трапіў, там усё адрознівалася ад таго, што было ў свеце. У гэтым свеце. Усё было не так. І манера размаўляць, і вопратка, і музыка, і настрой. Ведаеце, такі багавейны. І, канешне же, Слово Божие, якое выкладалася простою моваю простых людзей, простых вернікаў. Там пачалося ачышчэнне душы, такі катарсіс. Адбылося яшчэ да навяртання да Господа, да таго, як я звярнуўся да яго. Тым не менш, працэс пайшоў. Штосьці зачапіла. І я ведаю, што гэта было тое, што адрознівала царкву ад таго жыцця, у якім я жыў да таго. Як я сказаў, працэс пайшоў. Адзін старец у той царкве вельмі любіў паўтараць словы з пісання пра Ілію. Мы зараз іх прачытаем. «І сказаў Гасподзь Іліі: выйдзі і стань на гары перад абліччам Гасподнім. І вось Господь пройдзе і вялікі і моцны ветер, які раздзірае горы і крышыць скалы прад Господам,
але не ў ветры Гасподзь. Пасля ветру землятрус, але не ў землятрусе Гасподзь. Пасля землятрусу агонь, але не ў агні Гасподзь. Пасля агню веянне ціхага ветру. Веянне ціхага ветру. І там Гасподзь. Старца не вельмі любілі ў той царкве, ганьбілі. А потым выбухнула рэвалюцыя. Агнём пылаючыя вочы крычалі, трэба браць уладу ў свае рукі. І ўзялі. І прыйшоў рок-н-рол, і сышла пабожнасць. Сышла багавейнасць. Ну і мы сышлі таксама. Канешне, я ведаю, што у багавейнасці, у пабожнасці ёсць праблема, вялікая праблема, якая ідзе побач з ім, рука аб руку. Гэта крывадушнасць. Крывадушнасць. Прыходзіць чалавек у царкву, багавейна стае ў дзвярах, моўча, але так, каб усе бачылі яго, моліцца. Ну, што ёсць, то ёсць. І што гэта? Пабожнасць ці крывадушнасць? Дык вось пытанне. Як прыбраць мух, каб котлеты засталіся? Складана. Я не супраць року. Лепш движуха з рок-н-ролам, чым в вайне. Але не ў царкве. Гэта я так думаю. Недавно сестра нагадала мне, што у каталікоў ёсць практыка ціхай малітвы ў царкве. І спытала, чаму нам не рабіць гэтага. А я памятаю, што мы рабілі, як я сказаў на пачатку, за польскім часам. Так было, не прыжылося. Практыкавалі. Чаму не прыжылося? Мабыць, таму, што я не быў упэўнены на 100%. Дзе гэта пра цішыню так сказана, акрамя таго, што цытаваў старец у царкве. І ведаеце, што здарылася? Ведаеце, здарыўся цуд. Вялікі цуд. І літаральна з тымі словамі сястры аб ціхай малітве у касцёле я знайшоў словы у пісанні і ўбачыў, што гэта цуд. Гэта псалтыр 65, псалом. З сёмухі. Табе, Божа, належыць хвала на Сіёне. І табе будзе дадзена абяцанне ў Иерусалиме. У синодальном тебе, Боже, принадлежит хвала на Сионе, и тебе воздастся обет в Иерусалиме. Новый русский перевод. Боже, тебе подобает хвала на Сионе, перед тобой исполним обеты свои. Где тут цуд? Спытаете вы. И будете иметь рацию. Чаму? Тому, что мы бачим такие звычайный текст, звычайные словы, а цуд у некорректном перакладе. Табе, Боже, належыць, и тут, поглядите, габрэйское слово «думияу». И пераклад гэтага слова такі: молчание,
цішыня. Прыслове ціха, маўкліва. А што мы бачым? Табе, Божа, належыць, і ніякай цішыні не бачым. Але калі мы звернемся да пераклада Яна Станкевіча, Цісабілы і Малахова, убачым наступнае. Табе ціхая хвала, Божа, на Сіёне. Табе ціхая хвала, Божа. Там няма песень, няма спеваў. Там ёсць хвала і ціха. Такія словы в арыгінале. Табе ціхая хвала, Божа, на Сіёне. У Сабілы і Малахова. Табе, Божа, ціхая хвала на Сіёне. Аналагаў у рускім перакладах, у рускіх, расійскіх перакладах няма. Просто няма. У ангельскіх ёсць, так как у Станкевіча і як у Сабілы, а там нет. Дзякуючы Богу, вось я наброў на гэтыя словы, тебе ціхая хвала, Божа. І гэта, як я ўжо казаў, амаль што паралельна з тым, што сказала сестра пра касцёл і ціхую малітву. Дык што, Сіён не чуе малітвы? Чуе. Ціхая хвала – гэта хвала, гэта малітва, малітва сэрца, малітва душы. І гэтыя словы піша хто? Табе, Божа, ціхая хвала на Сіёне, той самы Давід, які скакаў перад каўчэгам. Што з тым здарылася з Давідам? А нічога не здарылася. Тут на Сіёне, у храме, а там па-за храмам. Вось і вся розніца. Табе ціхая хвала, Божа, на Сіёне. Табе, Божа, ціхая хвала на Сіёне. Незвычайны пачатак для псальмы. Некаторыя перакладчыкі, яны быццам бы намагаюцца запэўніць нас, што хвала Богу належыць у нашых спевах. Канешне, калі мы спяваем разам, усе разам, і уславляем Господа, гэта хвала Яму, хвала на Сіёне. Але Давід тут мае на ўвазе штосьці іншае. Насамрэч, гэтая псальма ёсць вучэннем аб малітве. Вучэннем. Паэтычнае вучэнне у форме паэзіі. І малітва пачынаецца з падрыхтоўкі. Табе, Божа, ціхая хвала. Табе, Божа. Мы рыхтуемся. Мы рыхтуемся да сустрэчы з Господам. Мы рыхтуемся з тым, каб гаварыць з ім. Табе, Божа, ціхая хвала на Сіёне. Урачыстая паўза. А потым і табе будзе дадзена абяцанне, абеты. І табе будзе дадзена абяцанне. Гэта ключ да тых малітв, на якія Гасподзь дае адказ. Прычым тут абеты? А як мы хочам? Божа, дай, дзякуй, я пайшоў? Не. Пачынаецца з падрыхтоўкі, са сустрэчы з Богам і нашая адказнасць перад ім. Мы падначаленыя Яму.
Ён, творца ўсяго бачнага і небачнага, наш Бог, наш творца. А мы дзеці ягоныя. Ты мне даў, я пайшоў? Не, так не працуе. Нема дзейснай малітвы без абяцанняў. Няма. Таму што мы ведаем, хто мы ёсць насамрэч. Мы ведаем грахі нашы, і што? Ты дай, а я, як-небудзь там. Тым не менш. 3 верш чытаем. Той, хто чуе малітву, Бог чуе малітвы. Калі гэта малітвы, а не нахрап. Ледь за грудкі хапаюць Господа ці за бараду. Дай. Дерзновенно. Дай. А то што? А то што? У царкву хадзіць не буду. Мольба, а не патрабаванне. Калі малітва, а не нахрап. Да цябе прыйдзе ўсякае цела. О, дзіўныя словы якія. Да цябе прыйдзе ўсякае цела. Давід, цар габрэйскі. А ўсякая плоть, усякае цела – гэта ўсе народы. Да цябе, Боже, прыйдуць усе народы. І язычнікі таксама. Людзі ўсіх нацыянальнасцяў, усіх класаў, багатыя, бедныя, адукаваныя, неадукаваныя. Усякае цела прыйдзе да цябе. Чаму? Таму што малітва – інстынкт чалавека. Калі Бог сатварыў чалавека, Ён сатварыў яго дзеля таго, каб чалавек меў лучнасць з Богам. Так, страціў пасля грэхападзення шмат чаго, але інстынкт застаўся. І кожны чалавек з кожнага народу моліцца. Моліцца. Хто вам скажа, што ён ніколі не маліўся, ці паверыце вы яму? Я не ведаю. Усякая плоть прыйдзе і прыходзіць да Господа. Кожны чалавек у той ці іншы момант моліцца. Кожны. Таму што малітва – інстынкт чалавека. А я памятаю, пайшоў у універсітэт, прахадзіць, іспыты, на экзамен. Дык і што мне? Пятачок палажылі туда, пад пятку, в абутак. Гэта што? А чаму мы не здароўкаемся праз дзверы, не падаём руку? Інстынкт. Нават людзі, якія называюць сябе атэістам, а я тады быў атэіст, канешне ж. Тыя, хто, здаецца, быццам кіпяць ненавісцю к Богу і супрацьстаяць Яму, калісьці маліліся, і хутчэй за ўсё будуць маліцца зноў, таму што малітва – гэта асноўны інстынкт чалавека. У вялікай небяспецы адразу ж чалавек звяртаецца да Бога. Ці лётчык, ці касманаўт, ці салдат в акопе. Таму што інстынкт мець лучнасць з Богам. Усякая плоть прыйдзе. У кожнага чалавека ёсць душа. У кожнага. Нават калі у дадзены момант яна спіць, дрэмле і неактыўная, дык гэта пакуль не прыйшоў час.
А прыйдзе час, ці не запозна будзе. Да цябе прыйдзе ўсякае цела. Але у малітве Давіда паўстала вялікая праблема. І Давід разбіраецца з гэтай праблемай. Верш 4. Вось яна. Бяспраўныя ўчынкі адолелі мяне. Бяспраўныя ўчынкі адолелі мяне. Бачыце, якая мова? Ён ставіць сябе на месца чалавека, які хоча маліцца, але ў яго нічога не атрымліваецца. Чаму? Дык вось, беспраўныя ўчынкі, грахі. Грахі стаяць цяпер між мной і Богам. Канешне ж, яны дараваныя дзякуючы пакутам і смерці нашага збаўца. Так, канешне ж. Але калі мы прыходзім да Бога, не думаючы аб тым, што мы нарабілі, ці зрабілі, ці зграшылі, гэта не зусім добра. Беззаконне адольваюць. Ідзе барацьба. Унутраная. Хочацца маліцца, але не атрымліваецца. І калі Бог пачуў малітву, канешне ж, пакаянне. Пакаянне. Даруй мне, Боже. Даруй. Як і мы даруем вінаватым нашым. Молімся. Я ў адчайнай сітуацыі. Канешне ж, грахі перашкоджваюць малітве, але я ведаю, ты ёсць той, хто выбачае іх. Гэта тэкст малітвы Давіда. Ты ёсць той, хто выбачае іх. Усё зразумела? Беззаконне адольваюць, і яны павінны быць здараваны. Гэта ключык. Ключык да таго, каб Бог пачуў малітвы. Чаму малітвы некаторыя застаюцца без адказу? Таму што няма пакаяння. Таму што ў беззаконні, у грахоўнасці, у бунце супраць Бога, у абыякавасці да Яго. У абыякавасці да Яго, да Господа. А яшчэ ў эгоізме. Мне. Дай мне. Дай мне. Мне. Шчаслівы той, каго ты выбіраеш і набліжаеш. О, дзіўныя словы. Шчаслівы тыя, каго ты выбіраеш і набліжаеш. Ён будзе жыць у дварах тваіх. Мы насыцімся добром дому твайго, святасцю святыні тваёй. Боже, дай. Яві гэтую мілату мне, царкве, братам, сёстрам. По справедливости ты откажешь нам чынным вартам багавейнасці, Бог нашего выратавання, надзея ўсіх канцоў зямлі і далёкага мора. Вось што піша Давід, які скакаў перад каўчэгам, калі яны забралі яго і неслі ў храм на Сіён. Слава нашему Богу, Отцу, Сыну, Святому Духу. Амен.